Уявіце сабе, вы адпраўляеце сваё дзіця ў школу, каб яно вывучала матэматыку, літаратуру і іншаземныя мовы. Але замест гэтага яно штодня прыходзіць міма сапраўднага ціра са зброяй. Замест урокаў пра чалавечнасць яму паказваюць гранату. Замест павагі да суседзяў яго вучаць ненавідзець Польшчу і Ўкраіну. І ўсё гэта адбываецца не дзесьці ў далёкай дыктатуры мінулага стагоддзя, а гэта адбываецца сёння, у цэнтры Менска, у беларускай школе. Хто з нас думаў, што дзеці будуць летаць у школу на касмічных скутарах і есці ежу з цюбікам? А містер Лу сказаў: «Патрымайце маю карту» і пабудаваў антыутопію ў Рэспублікі Беларусь. Мяне зовут Святлана. Я вывучала антыутопію ў посткаланіяльнай літаратуры ў Великабрытаніі і напісала дысертацыю на гэту тэму. І цяпер мяне цікавіць, як Масква праз свае мяккія аперацыі уплывала на нашу свядомасць і як мы можам дэкаланізавацца, каб сапраўды стаць свабоднымі. Пад словам «мы» я маю на ўвазе украінцаў і беларусаў. Я сама чалавек змешанага этнічнага і культурнага паходжання. Моя мама родам з Маладзечна, і бацька мой быў родам з Пакроўска. Пакроўска — гэта не ведаю. На стварэнне гэтага відэа пайшло вельмі шмат даследаванняў, часу і асабістых перажыванняў. Таму я папрошу, каб вы не забыліся паставіць падабайку і падзяліцца з іншымі людзьмі, якім гэта будзе цікава. У 2023 годзе зраднікі Беларусі адкрылі ў бункеры школы маёй дачкі сапраўдны стралковы цір. Там дзеці маюць доступ да усялякай зброі. І заняткі гэтыя абавязковыя. Эта зона стральбы знаходзіцца побач з гардэробнай, таму кожны раз, калі дзеці атрымліваюць пальто, яны праходзяць міма яе, чуючы, як хтосьці практыкуецца ў стральбе. Дзецям настойліва рэкамендуецца ўспрымаць вайну і забойствы як нармальныя і нават маральныя дзеянні супраць ворагаў. Нават дзеці з асаблівымі патрэбамі ходзяць у гэты стралковы цір і робяць усё, што хочуць, падвяргаючы небяспецы ўсіх у школе. Дзяцей у школе з першага класа трымаюць у атмасферы страху і ненавісці да захаду. Абсалютна нармальна, калі ў школу прыходзяць розныя апалчэнцы, памежнікі альбо нават невядомыя людзі ў балаклавах, забіраюць у дзяцей з заняткаў і вядуць прапаганду супраць злога захаду. Большасць гэтых лекцый пра тое, што Польшча і Ўкраіна — гэта вораг Беларусі. Калі гаворка ідзе пра Ўкраіну, яны спецыяльна няправільна вымоўваюць слова, гаварят украінскі і так далей, паказваюць сваё адношенне да мовы і што яны ведаюць лепей, як называць мову украінскую альбо украінцаў. І, канешне, прамоўцы, якія там выступаюць у гэтай школе, называюць Украіну на букву «Н» альбо на букву «Ф», і я гэтае слово нават на ютубе сказаць не магу. Таксама яны выказваюцца, што польская і украінская мовы, я цытую, гэта не мая думка, гэта такія смешныя, пацешныя языкі, только рускія, только з ашыбкамі. Многія людзі таксама высмейваюць беларускую мову, і я сама бачыла, як бацькі смяюцца, калі беларускі настаўнік кажа, што іх дзіця нічога не ведае пра беларускую граматыку ці правапіс. Вялікая ўвага надаецца абароне мяжы з Польшай, яе ўзмацаванню і гэтак далей. Каротка звестка, што такое военна-патрыятычныя класы. Гэта профільныя класы для старшакласнікаў, дзе паглыблена вывучаецца дапрызыўная падрыхтоўка, гісторыя і асновы бяспекі жыццядзейнасці. Там дзяцей рыхтуюць да военных ВНУ, і гэтыя класы ствараюцца на базе военнай акадэміі, інстытута памежнай службы і структур розных міністэрства ўнутраных спраў. Соблюдать Конституцию и законы Республики. Кто матерям возвращает детей? Господа, выходишь совсем другой, оставишь страх, теряешь ты путь свой. На гэтых падзеях, якія арганізуюцца ў школе, прыходзяць так званыя ветэраны. Я не ведаю, сколько гадоў, тысячагоддзяў будуць у іх ветэраны з другой сусветнай вайны. Орвал. І гэтыя ветэраны выкарыстоўваюцца для распаўсюджвання нянавісці у бок Украіны, таму што на Украіне убіваюць нашых мальчиков. Дзецям проста адкрыта кажуць, што трэба змагацца супраць ворагаў і добраахвотна ісці на вайну. Паводле статыстыкі, такіх класаў у Беларусі проста мора, таму што
пару гадоў таму там навучалася 4000 дзяцей. І займаюцца гэтыя класы чыстай ватнай прапагандай і дэманізацыяй іншадумства. Асабліва трывожыць той факт, што ў 2025 годзе колькасць школ з ваенна-патрыятычнымі класамі ў Менску падвоілася. І яшчэ каля 3000 дзяцей аб'ядналіся ў нейкія там ваенныя клубы. Калі я рабіла даследаванне для гэтага відэа, я бачыла артыкул пра падзею «Мір пачынаецца з дзяцінства». Гэта ўсё абсалютна па Орвелу. Знішчаць украінскіх дзяцей кожны дзень і рабіць выгляд маральнай істоты. Пра нейкае там дзяцінства гаварыць. Як можна ацаніць патэнцыяльную шкоду, якую прыносяць падобныя лічбы? Напрыклад, Вагнер на піку сваёй дзейнасці у іх было 50 000 чалавек. Прычым значную частку складалі асобы з крымінальным мінулым. 50 000, окей. Але каласальную шкоду можа нанесці нават адзін чалавек. Вот свежы прыклад гэта 18гадовы кіеўскі зраднік, які ў маі 2026 года перадаваў інфармацыю для ракетных удараў па ўласным горадзе. Адзін чалавек наносіць такую шкоду. Дык што казаць пра тысячы запраграмаваных на ненавісць людзей? Гэта вельмі небяспечна.